Тебе падыходзіць кантралёр, запускае табе руку ў кішэню, дастае туль таблетку, якую ты туды не паклала. Ты разумееш, што гэта зрабілі адмысловыя дзяўчаты з ліку асуджаных, з ліку, безумоўна, не палітвязняў, канешне, а крымінальнага кантынгенту. Звычайна гэта ад 2 до 5 асобаў на атрад, якія такая ударная сіла, я іх называю баевікі. Я сутыкалася не толькі з псіхалагічным, але з фізічным уздзеяннем з боку такіх дзяўчын. Я кажу не толькі пра таблетку, не толькі пра пакетик з кавай, які мне падкінулі на вытворчасці, але таксама я кажу пра то, як ты прыходзіш з другой змены і разумееш, што ў цябе проста матрас цалкам мокры, там нейкі бруд, там попел змяшаны з зямлёй, змяшаны з прыправай ад Ролтона. Это ўсё паліта вадой, і это твой матрас. А калі ты прыходзіш і кажаш, напрыклад, начальніцы атрада, што, што адбываецца, я гэтага не рабіла, як мне спаць, так ты это сама сделала. Так ты просто внимание привлекаешь к себе.